Напярэдадні ў Давосе прэзідэнт ЗША Дональд Трамп сустракаўся з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім, дзе таксама абмяркоўваўся трохбаковы фармат перамоваў у ААЭ. Яшчэ адна сустрэча, што доўжылася каля 4 гадзінаў, адбылася ў чацвер у Маскве. Амерыканская дэлегацыя разам са Стывам Уіткафам і Джэрадам Кушнерам сустракалася з Владзімірам Пуціным у Крамлі. Па выніках перамоваў памочнік прэзідэнта Расіі Юрый Ушакоў паведаміў, што Масква не збіраецца спыняць баявых дзеянняў ва ўкраіне, пакуль не будзе развязанае тэрытарыяльнае пытанне і гатовая яго абмяркоўваць толькі паводле так званай формулы «энкарэджу». І вось ужо ў нашай студыі з'явіўся Зянон Пазняк, старшыня КХП БНФ і руху «Вольная Беларусь». Вітаем вас, спадар Зяноне. Добрый дзень. Хацелася б звярнуць на ўвагу спадара Ушакова, які уласна заявіў, што вось без тых тэрытарыяльных саступак, без умоваў Расіі ніякага мірнага пагаднення не адбудзецца. То што цяпер мы назіраем? Гэта нейкае стварэнне бачнасці кампрамісу з боку Крамля. Як вы ацэньваеце гэтыя трохбаковыя перамовы? Дык это ж пастаянная пазіцыя Расіі. Яны ж пастаянна на гэтым стаяць. Но Захад робіць выгляд, што іх не чуе. Пуцін не хоча міру. І ні пры якіх умовах ён не пойдзе на гэты мір. Таму тут пытанне сур'ёзнае. Ці знойдуць ключык да яго. А пакуль што тая сітуацыя, якая ёсць, яна ў карысць Расіі, знішчаюць украінскую інфраструктуру, зіма, ну і гэтак далей. Вот, таму што магчымасці ёсць. Это другасныя санкцыі, гэта нафта, газ, гэта ёсць магчымасці такія. Но пакуль што на гэта і Трамп не ідзе, думае неяк знайсці нейкі ключык. Але нічого з этого не будзе, таму што тут галоўная прычына вось у чым. Я ўжо дакладна знаю, амерыканцы і еўрапейцы, яны абсалютна не разумеюць Расію. Яны не разумеюць гэтай ментальнасці. І не разумеюць Пуціна, яны думаюць, што з імі можна дагаварыцца. Ніколі гэтага не будзе. І таму вось гэтыя ўсе перамовы, там Ушакоў, што сказаў, не маюць ніякого значэння. Яны стаяць на сваім і будуць стаяць доўга, калі не будуць ужытыя радыкальныя меры з боку Захада. А радыкальныя меры – гэта вельмі жорсткія другасныя санкцыі, гэта абніжэнне цен на нафту, на газ. Ну і другія ёсць, не хочу тут пра ўсё казаць. Альбо збройны канфлікт, жорсткая дапамога ўкраіне. Альбо так. Вот, два варыянты. Што з іх будзе? Ну, паглядзім. Пакуль што нічога няма. Мы бачым ужо паўгода, нават болей, це 25-й год, это ўсё таптанне на адным месцы. Праўдападобна, можа быць, Крэмль сапраўды гуляе ў бачнасць перамоваў дзеля таго, каб не ўводзіліся гэтыя другасныя санкцыі. Але вось выданне Financial Times, напрыклад, пісала, што магчыма дамоўленасць акурат не абстрэльваць крытычную інфраструктуру ўкраіны у абмен на тое, што Украіна не будзе высылаць дроны на аб'екты нафты, перапрацоўваючы галіны Расіі. Ці вось калі дамовіцца пра гэтае замірэнне, ці не будзе такая пастка, перадышка часовая для Масквы, каб зноў... Ну, гэта думае Financial Times. А што будзе, яна не знае. Нават калі аб гэтым дамовіцца, то Расія паламае гэтыя дамоўленасці. Можаце не сумнявацца. Это іх стыль захавання. Таму тут зусім другая палітыка павінна быць. Вось мы таксама запыталіся ў YouTube-трансляцыі ў нашых гледачоў іхнага меркавання, чым скончацца гэтыя перамовы ў Абу-Дабі. І большасць людзей прагаласавала за варыянт нічым. Вайна працягнецца. 85%. Спадар Зяноне, навошта тады Злучаныя Штаты вось так, можна сказаць, схіляюць украінцаў, каб яны перамаўляліся з расейцамі, вось гэтыя дэлегацыі туды паехалі. Навошта гэта патрэбна, калі бачым, што Масква не хоча міру? Ну, таму што іх няма, пакуль яны не гатовы да другіх варыянтаў. Яны павінны рабіць, ну, нешта пробаваць, рабіць нейкі выгляд, што нешта робіцца. А ў прынцыпе, яны пакуль што не ведаюць, што рабіць, і не гатовы да нейкіх рэзкіх варыянтаў. Тым больш праблемы з Іранам, праблемы з газай. Ось, шмат узнікае другіх праблем. І для амерыканскай палітыкі сучаснай Украіна гэта не першасная праблема. Гэта дзесьці на трэцім месцы.
Вот. Тым больш, што яны зараз схіляюцца да дактрыны Монро, і, ну, дастаткова паслядоўна. Дастаткова паслядоўна. Вось гэты выступ прэзідэнта Трампа у Давосе, калі хто уважліва слухаў, там вельмі дакладна сказана аб тым, што Еўропа знішчае сама сябе, знішчае сваю цывілізацыю. Яна адмовілася ад хрысціянства, яна, як кажуць, проста, но не выконвае тых патрабаванняў і ў НАТО, якія, ну, павінны быць. І разброілася. І Амерыка проста не хоча быць больш нянькай для ўсяго свету. Ну, трошки по-другому сказано, але приблизно так. А гэта ёсць выражэнне дактрыны Монро. Вот. Таму... Концэнтрацыя на заходнім паўшар'і. Ну, і, дарэчы, гэта ўсё правільна. Некалі это яшчэ Вэнс сказаў аб гэтым у Мюнхене. Узбудзіў это, значыць, увесь эстаблішмент еўрапейскі. Але, ў прынцыпе, ён правільна сказаў. Ну, а цяпер гэта ўжо з'яўляецца фактам. І это ўжо палітыка. Амерыка ўжо праводзіць такую палітыку. Яшчэ не ўсё страчана. Я думаю, што яшчэ можна і будуць старацца наладзіць адносіны з НАТО, з Еўропай. Неякі кажуць, калі гэта не будзе, то я не бачу перспектывы для еўрапейскай цывілізацыі. Яна проста гіне. Яны адмовіліся ад хрысціянства. Яны, ну, не ацэньваюць сваё мінулае, не ацэньваюць сваю цывілізацыю. Яны ў палоне дрэнных каштоўнасцей, это нават не каштоўнасці. Ідзе развал сям'і, ідзе, ну, вялікія праблемы ментальныя, і нічого супраць этого не робіцца. Разумееце, няма ніякіх ідэй. Няма ніякіх ідэй. Вот у Амерыцы з'явіўся Трамп, з'явіўся ідэя. Вот. Амерыка перш за ўсё. Зробім Амерыку зноў вялікай. Звярнуліся да дактрыны Монро, вялікая падтрымка, і поспехі ёсць ва ўнутранай палітыцы. А ў Еўропе што? Нічога. Вот. Таму тое, што гаварыў Трамп у Давосе, ну, варта уважліва это паглядзець. Это не просто так вот сказано. Это ну, выяўленне дактрыны амерыканскай. Таму вот зараз, но, это пытанне Амерыка не можа адна вырашыць. І яна хоча скінуць усе праблемы на Еўропу. Маўляў, паміж намі вялікі акіян, так? А вы жывеце побач з Украінай. Это вашыя праблемы. Вы павінны пра гэта думаць. Чаму мы павінны за вас усё рабіць? І это праўда. НАТО фінансуе Злучаныя Штаты. Вы ведаеце, якія былі. І толькі і Трамп прымусіў іх, ну, неяк звярнуць на гэта ўвагу. Яны ж разброіліся. Еўрапейская армія разброіліся. Па сённяшні дзень, за 2 гады, вайна змянілася кардынальна. А еўрапейскія арміі, яны засталіся на ўзроўні другой сусветнай вайны. Ну ж нічого не робіцца. Ну, сапраўды здавалася, пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну, ну ж было 4 гады. Амерыканцы робяць. А Еўропа нічога. Няма ні лідараў, няма разумення. Вот збіраюцца, выказваюць заклапочанасць, прымаюць нейкія рашэнні, нічого не робіцца. І аб гэтым Трамп у Давосе гаворыць. Гаспадар Зяноне, вось вы згадвалі прамову прэзідэнта ЗША ў Давосе. Я думаю, што многіх назіральнікаў усхвалявалі ягоныя словы наконт Грэнландыі, таго, што Злучаныя Штаты хацелі б, каб гэтая тэрыторыя была пад кантролем амерыканцаў, а не датчанаў. І многія аглядальнікі, палітолагі пішуць, што такім чынам прэзідэнт ЗША разбівае заходнюю еднасць. Як бы вы адносіліся да такіх словаў? Ерунда это все. Это журналістская пропаганда просто. Ну, все ж не так это выглядае. Все это выглядае не так. У рэальнасці ёсць некалькі варыянтаў вырашэння гэтай праблемы. І вот адзін з варыянтаў ужо пасля вот размовы з кіраўнікамі НАТО ўжо ён агучаны. Это адзін з варыянтаў, это ён не канчатковы, але это пераходны варыянт, але гэта варыянт. Размясціць там ракеты амерыканскія, ўсё, і сумеснымі высілкамі, значыцца, заняцца этой супольнай палітыкай абароны. Это пераходны варыянт. Але у прынцыпе, Трамп разумее, што ну, яны павінны быць там гаспадарамі. А калі гаспадарамі, тады, калі гэта будзе іхная ўласнасць. І вось гэтае пытанне, оно будзе працягвацца. Таму што, ну, што такое Грэнландыя?
это реликт колониальной системы. Колониализм абрынуўся ў 50-х годах, пачатку 60-х. И право наций на самовызначение и позбавление от колониализму – это зафиксовано в международных законах. Все правильно. Але пытанне, ці інуіты, карэннае насельніцтва Грэнландыі, хоча долучэння да штату? А так вот, вырашаюць по международных законах, калі там проводится референдум, ці што, улічваецца думка і галасы карэннага насельніцтва. Там 10%, 15% датчан. По закону яны галасаваць не павінны, калі будзе рэферэндум. Хаця грамадзяны яны могуць стаць. Так вот, пытанне. Ну, наколькі я ведаю, што я магу, толькі пачытаць тое, што ёсць, то там праблема ёсць. Інуіты не хочуць быць пад кіраўніцтвам. А многія хочуць быць незалежнымі, але не пад кіраўніцтвам іншай дзяржавы. Да, праблема з незалежнымі, таму што у іх няма рэсурсаў для ўласнага існавання. Это будзе вельмі цяжкое існаванне. Данія дае там 600 мільёнаў ім. Вот, но яны не хочуць быць пад Даніяй. Значыць, это пытанне можа быць вырашыцца, ну, так, як рушылася каланіальная сістэма. Это можа быць, калі там будзе рух інуітаў, бо яго няма пакуль што. За незалежнасць. Это будзе падтрымлена і міжнароднымі законамі, амерыканцамі. Вот. А потым паўстане пытанне натуральна. Ну, заключение некой унии с штатами, скажем, но на правах так некого американского штата, типу Пуэрто-Рико, допустим, ці што. Асацыяванае сяброўства. Так, так. Але я повторяю, что тое, что вот европейские лидеры поехали туды, по 5 солдатов туды повезли, это некая комедия, что вы робите? Вот. Тому тут натуральное вырашэнне может быть таким чином. Это найбольш натуральное. Вот, кажуть, развітацца з рэшткамі каланіальнай сістэмы. І другі варыянт, які, скажем, Трамп агучваў, это не каланіальна, это купіць. Купили ж некалі Аляску, там с Техасом были проблемы. Это, ну, это бывае. Вот. Но это вариант, не, як кажуть, не лепшы. Вот. Это не лепшы вариант, потому что сам прецедент, вот этот вариант, про який я кажу, з ліквідації колоніалізму, это лепшы. А потім, послухайте, Трамп пропонував 700 мільярдів. Это, знаете, что это в 20 разів более, чем это ввогуле каштуе. Коли все улічить, вот это 600 миллионов, это 48 миллиардов. Так, вот. але ведаем, что Данія Разумеете, не это, і потім треба розуміти Трампа, його, ну, люди ж многие не розуміють. Політика Трампа такая. Вот он кидає некую ідею, такую вельми радикальную тут, нечто страшить. Мурашнику сполошився, починає нечто. І він чекає. Потім нейку другу ідею, потім контр-ідею, потім глядіть, що до чого йде. Потім зовсім, потім відходить назад. Він написав це у своїй книжці, як проводять бізнесові перемови. І він так продовжує цю політику. Викликає масу на себе, ну, чудаків, які просто не розуміють, що робиться. І вони його обзивають там усілякими словами, все. А это вельми разумный политик. Он проводит хитрую разумную политику. Вот так иде из Гренландии. И так, и купить там 700, не будем давать 700 миллиардов. По-перше, это колоссальная сумма для Америки, потом это не коштує. Вот. Але это, ну, веде такая политика, как, ну, зробить, як кажуть, мутную воду. І вийти на певний, як кажуть, ну, ресурс, на певний винік. І от він виходить. От це перший варіант, от що з НАТО. А я думаю, буде потім другий, про які от я кажу. Тому що Америка зацікавлена, як це, ну, була б територія американська. І, напевно, так і буде. Магчимості є це зробити. Давайте так само вернемся ў наш рэгіён. І вы звярнулі ўвагу на прамову Трампа на Давосе, а шмат хто звярнуў увагу на прамову Зеленскага, таксама, які раскрытыкаваў кіраўнікоў Еўразвязу за бяздзейнасць, згадаў Беларусь, што калі по 2020 годзе дапамаглі, то не стаяў бы арэшнік тады ў Беларусі. Вось ці пагаджаецеся вы з такой заявай, і на вашу думку, якая мусіць быць палітыка Еўразвяза? Ці мусіць пайсці за Злучанымі Штатамі далей, што да зняцця санкцыяў? Вступіць у перамовы з Лукашэнкам. Што датычыць Зеленскага, то ён это разумеў, і ўсе это разумелі ад самого пачатку, што ідзе гульня. Еўрапейцы кажуць, мы вам памагаем, мы вам зробім, нічого не робяць, а украінцы думаюць, што ну вот нам будуць памагаць. Ну, а тут Зеленский сказал, як ёсць, просто.
И, конечно, он все правильно сказал, потому что Европа ж ничего не робіць. Это только словоблудство. А магчымасці ёсць. І калі яна хоча захавацца, як сказаў Трамп, захаваць сваю цывілізацыю, то толькі разам з Амерыкай. Это абсолютно ненормальная позиция зараз. И вот с этой радой миру и все, бо иначе просто у Европы нема ресурсов, ни політичних, ни интеллектуальных, до речі. Обніжені ресурси і соціальні, і чоловічі, все. Бо Європа страшно перемінилася за опошні 30 років. Це ж зовсім не та ситуація. І тому, коли Європа не здолее наладити відносини со Штатами супольные, через НАТО, через допомогу війни Україні, то тим горш буде для Європи. Тим більше, що вся політика їх побудована на сьогоднішній день з розліком на танні енергоресурси з Росії. Яку ви політику можете проводити з Україною? Коли ви кожен год 60 мільярдів платите Росії за газ і за нафту. Це гроші на узброєння супроти України. А їм, українцям, даєте 30 мільярдів. І ви кормите гэтым самым, через підставні фігури. Це ж відомо. Це ж секрет Полішинеля. Все це відомо. Що це за політика? Яка перспектива буде цієї політики? Який ви будете мир заключати? І коли це все почати розкручувати, так ми тоді розуміємо, а чому така політика до Білорусі? А чому санкції, дави санкціями? Кого ви санкції задавите? Лукашенко ви не задавите. Ни одного диктатора санкції не здавили. А вот народ и державу можно положить на лопатки, так как Кубу положили. Вот. Тому все это зараз многим политикам просто уже робиться это не сібер. Ну вот Зеленский не стерпел. Но и резко это все выказал. Вот. Я думаю, то, что он это выказал, это и меркаванне украинцев, его, але з другого боку он зразумел, что з ім пагаджаецца і Трамп. Разумееце? Вот. Тому что калі б гэта не было так, ён бы все-таки стрымаўся, напэўна. Так ён цудоўна разумее, што Трамп гаворыць тое самае. Спадар Жаноне, адносна амерыканскай палітыкі, адносна нашай краіны, Беларусі, мы бачым, што Лукашенко уступіў у гэтую раду міру. Як вы ацэньваеце гэты факт? Ці гэта дрэнна, добра для беларусаў? Што гэта азначае для рэжыму? Выглядае на тое, што гэта выхад Лукашэнкі з ізаляцыі міжнароднай. Это добра. Это добра для беларускага народу і для беларускай дзяржавы. Ну і для Лукашэнкі добра. Но Лукашенко не вечны, а народ вечны. І дзяржава павінна быць вечная. Таму трэба глядзець наперад, што для нас добра. Ось 2024 год. Про Беларусь у палітыцы ўжо нідзе не ўпаміналі. Яна як бы знікла. Яе не было. І пачыналіся перамовы пра мір. А маглі б гэтыя перамовы усяляк пайсці. І вот у гэтай сітуацыі, калі Беларусь ужо не існуе, калі яна ўжо не палітычны суб'ект, пра яе ніхто не гаворыць, то тут можна і размяняць як Крым. Разумееце, это вельмі небяспечная з'ява была. І таму наша пазіцыя была абавязкова, каб адмовіцца ад гэтых санкцый, што это палітыка памылковая. Она не памылковая, это просто Европа выгодная такая палітыка. І абменьваць на палітвязняў. А хто гэта можа зрабіць? Еўропа это не хоча рабіць, ёй другая палітыка. Байден гэта не мог рабіць. Толькі Трамп. І вот калі появіўся Трамп, удалося, як кажуць, і кантакты наладзіць з амерыканскімі палітыкамі, ўсё, і Трамп пачаў тую палітыку, якую вывеў фактычна Беларусь з ізаляцыі. Таму што Лукашенко з ізаляцыі не выйдзе, ён усё роўна нелегітымны прэзідэнт. Але ці запрашэнне ў гэтую раду яго не легітымізуе, як кіраўніка? Не, гэта прызнанне по факту. Яны ж ніхто ж не можа праводзіць палітыку і ігнараваць, што Кім Чен Іна не існуе. Ён існуе. І народ яго існуе. Трэба праводзіць палітыку. Так і з Лукашенком по факту проводится отповедная политика. Это американская политика. Это не битье в хомут, что робит Европа. Они проводят вельми такую прагматичную, рациональную политику и досягают выников.
Вельми важно. Теперь наконт этой Рады. Вот это вельми важно. Это вельми хорошая идея. Значит, у друку, ну, тут не буду говорить про этот друг, бо это нечто такое, ну, вельми дрэнное. Всякая чепуха говорится. На самой справе. Решение Рады Бяспеки Организации Объединенных Наций. Эта Рада признана уже давно, потому что идея эта появилась давно. Что это обозначает по характеристике Рады Бяспеки? Это обозначает часовое кіраўніцтва упарадкаваннем сектора газы. Вот эта Рада – это одночасная и организационная структура, и выканаўчая структура, якая будет выконваць вот гэтую реконструкцию сектора газа. Одно питание. Другое. Ізноў жа адлюстравана ў Радзе бяспекі ГАН. Гэта контроль над размеркаваннем фінансаў. Потому что там павінны быць, ну, разумееце. І трэцяе, што вельмі істотна, рашэнне Рады бяспекі, павінны быць задзейнічаны часовыя сілы. І таму гэтыя караблі, якія ідуць вот сюды, бліжэй да Чырвонага мора, это не выпадкова. Это вельмі сур'ёзны падыход, тому што гэту ідэю Трамп выказаў ужо год таму. Вось, аб упарадкаванні сектара газа, як кажуць, зрабіць з яго такую, ну... Так, але навошта яму патрэбны Лукашенко ў гэтай радзе, калі мы кажам пра газу? Ну, таму што яму ўсе там патрэбныя. Тым больш, што ён праводзіць адпаведную палітыку і націска на Пуціна. Вот, і потым і амерыканцы цудоўна разумеюць, што Беларусь – гэта стратэгічная тэрыторыя. Пытанне міра на Ўкраіне і ў Расіі, аддаўшы Беларусь і Расію, яны прайграюць. Яны павінны мець там сваю руку. Яны павінны мець уплыў, яны павінны мець адтуль інфармацыю. І яны падыходзяць, ну, вельмі акуратна, вот такім шляхам, цераз зняцце санкцый, цераз вызваленне палітвязняў. А наступнае, што адбываецца? Вот у гэты час амерыканцы прызнаюць калійныя солі стратэгічным прадуктам важным для Амерыкі. Спачатку оно не было. Что это обозначает? А где есть калийные соли? У нас, у нашей краине. Это значит, что это прицел, что можно, бо мы ставим задачу, и ну, американские политики поведомленные про это. Я думаю, они эту информацию мают от нас. Вот, насколько оно там далеко дошло, мы не знаем, мы такую информацию даем. Потому что отмена санкций – это один момент, выпуск политвязней – другие, спынение репрессий – третий, это вельми важный момент. И четвертый – это инвестиции. Инвестиции не пойдут, если не будут спынены репрессии. Это возникает проблема для дипломатии. Для нас это вельми важно. Мы вытягиваем наш народ. Потом треба будет отмена блокировки транспорта. Повинны ходить техники в Европу, повинен быть гандель. Народ повинен контактовать с Европой. І тады і фактычна атрымліваецца, што грамадства будзе паступова адцягвацца ад Расіі. Што нарабілі санкцыі, што нарабіла Еўропа? У 2020 годзе па статыстыцы где-то 23-24% былі за Расію. Беларусаў падтрымлівалі. У гэтым годзе былі праведзены таксама сацыялагічныя даследаванні. Ну, можам там крытычна да іх адносіцца, но тым не менш. 43-44% за Россию. Потому что и потом это люди сами решили. И они бачат, что у Польши не поедешь, ничего не купишь. Это самое, с визами проблема, все закрыто, а пропаганда працует. Так вот вы поглядите, что робит вам ваша Европа. И она, кажут, плюе на вас усіх. И народ, ну тогда, ну лучше с Россией. Вот до чего довела эта политика. Гэтыя лічбы то і так, на мой погляд асабісты, як бы там крытычна да іх не ставіліся, яны так добра сведчаць пра беларусаў, якія жывуць пад гэтым засіллем расійскай прапаганды, а і так расейцы большасць набраць не могуць, нават цяпер. Але што ў гэтым выпадку рабіць дэмакратычным палітыкам, якія хочуць мець незалежную Беларусь, але ў той жа час дэмакратычную Беларусь? Каго вы маеце на ўвазе? Усіх, і вас у тым ліку. І вас у тым ліку. Што нам трэба рабіць? Нам трэба дачакацца адмены ўсіх санкцыяў і дачакацца падзення рэжыму Лукашэнкі, і толькі тады з'явіцца магчымасць. Нічого не трэба чакаць. Мы робім то, што робім.
С 21 года, и нават у вас тут, по-моему, я постоянно кажу, отменять санкции, спынять гэта ўсё, потому что это варварская политика супраць Беларусі. Выпускать палітвязняў, ёсць магчымасць, як кажуць, з тэрарыстамі дамаўляцца, бо это ж тэрарысты. Яны ж закладнікаў зрабілі. Іначай немагчыма, бо няма рэсурсаў знішчыць гэты рэжым. Нема, ну як вы прымеце Лукашэнку? Ні арміі, нічого, ніяк. І ён умацаваўся, ён робіць, што хоча. Застаецца толькі так. Мы табе, як кажуць, тое самае, стулья, ты нам деньги, так, як у гэтым анекдоце, так? Ну і такім чынам вызваляем такіх, такім чынам. Конечно, ён дыктуе многія ўмовы, скажем, это ж яго дыктант, што, ага, я вызваляю, но забирайте іх сабе. Это депортація, это вельмі цяжкая справа для людзей, но ўсё ж таки гэта лепей, это свабода, гэта лепей, чым сидзець у турме. Вот, так вот, мы такую задачу ставім, і больш таго, я тут, ну, павінен, паколькі інфармацыя, кажуць, усе гэтыя дэмсмі, так званыя, яны ж не даюць ніякай інфармацыі пра дзейнасць нацыянальна-дэмакратычных сіл. Ніякай, толькі... Так вот, калі ўзнікла гэта пытанне аб тым, што трэба адмяніць гэтыя санкцыі і вызваліць палітвязняў, і далей інвестыцыі, ну, ўся это вот то, што я вам гаварыў, то тады мы скантактаваліся з тымі людзьмі, якія гэта разумеюць. І з кім мы працавалі? Мы працавалі з асацыяцыяй сваякоў палітвязняў. Это так званы Мацкевич, якого выпустили. Это наши неприятели. Мы контактовались с Хомич, это бабариканцы, это наши неприятели. Знаете, но мы поставили задачу вызволить политвязняў, мы же не можем их сепарировать, а там и вороги наши, и наши национальные. Як это робить? Усіх вызволить. І от пад гэтую, што вызваліць усіх, мы стварылі міжнародную канферэнцыю. Она праходзіла ў Варшаве. Былі прадстаўнікі з розных краін. Было 7 дакладчыкаў. Былі прадстаўнікі запрошаныя ўсе пасольствы. І потым ва ўсе пасольствы Еўропы і Амерыкі былі накіраваныя рэзалюцыі за подпісам і маім, і Вусава, і Хоміч, і гэтых, і бабарыканца ўсіх. Вызваліць палітвязняў, спыніць. І гэта сыграла. Вы это чулі дзе-небудзь там, не нашай ніве, ці ў свабодзе? Яны журналіста нават не прыслалі. Таму што гэтая, ну, гэтая, так сказаць, ну, наша ніве это ўвогуле не газета. Гэта людзі, якія на фінансаванні еўрапейскіх арганізацый, яны ад іх залежныя, і таму яны вымушаны разумець, што супраць гэтай палітыкі яны не могуць ісці. І таму людзі нашы і ў Беларусі, і тут, яны не маюць праўдзівай інфармацыі. Ёсць дэмсмі, а інфармацыі праўдзівай няма. Проста яна не была показана. Я ўжо не кажу пра всякую там ерунду, якую піша там не наша ніва. Так? А інфармацыі няма. Вот вам прыклад, калі ласка. І таму... Гэта на вашее пытанне, што рабіць? Дык вот робім, што можам. І ёсць вынік.